Трэба пачынаць заняткі. У 8 класе шмат працы. Экскурсія ў старэйшую школу, іспыты, вандроўка. І, вядома ж, не забывайцеся на фінальны турнір. Апошні год у сярэдняй школе. Апошняя бітва. За новы пачатак. Акі. Цяпер мы ведаем. У цябе лейкемія. Лейкемія. Значыць, са мной нешта вельмі кепскае? Большасць дзяцей папраўляецца ад лейкеміі. Але, на жаль, Акі не можа пакуль вярнуцца ў школу. А як жа вандроўка і уступныя іспыты? Мы будзем працягваць спадзявацца, так? Без Акі мы не пераможам. Выдатная кепка. Класны шар для боулінга! Паводле бестселлера Якуба Прынца. Тут, насамрэч, як у футболе. Ёсць мэта, ёсць суддзя. Але самае істотнае – гэта гульцы. 23 лістапада ў кінатэатры Масква. Таму наперад. Ты моя найлепшая сяброўка. Назаўжды. Васьмікласнікі не плачуць. 23 лістапада ў кінатэатры Масква. Падрабязнасці на kinokong.by.